Вітаю сябры, вы на канале Відзік, каля мікрафона Руді, і значыць час для гульнявых навін. Monster Hunter Wilds, хоць і набрала амаль 1,5 мільёна онлайну, не рэкамендуецца для набыцця. Стваральнік вядомага PUBG распачаў працу адразу над 3 праектамі, а ў бліжэйшыя дні чакаем некалькі цікавых рэлізаў. Усё гэта і шмат іншага у новым відэа. Перад пачаткам праверце падпіску на канал, ці натиснули на лайк, ну і вядома, абавязкова даглядзіце ролик до конца, а я распавяду і пакажу вам штосьці цікавае. 28 лютага адбыўся рэліз Monster Hunter Wilds, і ўжо ў першыя гадзіны яна паказала рэкордны рэзультат па колькасці адначасовых гульцоў у Steam у 1 мільён. А на выхадныя гэта лічба дасягнула амаль 1 мільёна 400 тысяч. Па гэтым паказчыку Monster Hunter Wilds ужо ўвайшла ў топ-5 за ўсю гісторыю Steam, абышоўшы такія хіты, як Elden Ring і Cyberpunk 2077. Вядучыя замежныя выданні апублікавалі агляды гульні яшчэ за некалькі дзён да рэліза. Журналісты засталіся задаволены, рэйтынг гульні на OpenCritic склаў 89 балаў са 100. Аднак з карыстальніцкімі водгукамі не ўсё так добра. Доля станоўчых аглядаў Steam усяго 57%. Часцей за ўсё людзі скардзяцца на дрэнную аптымізацыю, частыя вылеты, шэрыя палосы па баках на пэўных раздзяляльнасцях і іншае. За гульню ўзяліся і вядомыя тэхнічныя спецыялісты з Digital Foundry, якія па сваёй сутнасці проста параілі не гуляць у Wilds, пакуль Capcom яе не выправіць. Цытата: "Гэта вельмі дзіўны ПК-рэліз. На менш магутных відэакартках прадукцыйнасць занадта кепская, прычым настолькі, што мы ніяк не можам рэкамендаваць гульню для падобных сістэм. Акрамя таго, у праекта даволі бедная графіка, улічваючы патрабаванні да прадукцыйнасці". Гэта суровая ацэнка, але, на жаль, яна апраўданая, зыходзячы з сур'ёзных праблем, якія тут неабходна вырашаць. Канец цытаты. Нават магутныя сістэмы не могуць выдаць аднолькавую колькасць кадраў у секунду без падвісанняў. Monster Hunter Wilds выйшла 28 лютага на ПК і кансолях. У Беларусі недаступна. Іншыя рэгіёны 70 еўра, 300 злотых і 2000 грыўняў. Студыя Mercury Steam, стварыўшая 15 гадоў таму 2 часткі Castlevania і адзін з апошніх Metroid, прадставіла сваю новую гульню Blades of Fire. Распрацоўшчыкі паказалі трэйлер, скрыншоты і падзяліліся падрабязнасцямі пра сеттынг. Дзеянне экшэну разгорнецца ў фэнтэзійным свеце, які захапіла злосная каралева Нерэя. Яна стварыла чары, што ператварылі ўсю сталь на камені, толькі яе армія нечысці захавала зброю з чароўнага металу. У цэнтры сюжэта акажацца Аран Делір, першародны з каралеўскага ўдзелу. Герою трэба будзе навучыцца кавальскай справе, каб стварыць сабе годную зброю і кінуць выклік вар'яцкай кіраўніцы. У Blades of Fire з'явіцца 7 відаў клінкоў, больш за 30 скруткаў для іх вырабу і бязмежная свабода камбінацый. У Mercury Steam паабяцалі складаную баявую сістэму з упорам на тактыку. Гульцам атрымаецца атакаваць пэўныя часткі цела ворагаў. У прыгодзе з'явіцца 50 тыпаў праціўнікаў, уключаючы наўе і небяспечную варту каралевы. Вандруючы па змрочных замках і лабірынтах, Делір зможа заручыцца дапамогай напарніцы Ацо. Яна будзе даваць карысныя парады, аналізаваць монстраў і рабіць запісы ў хроніку. Blades of Fire выйдзе 22 мая на ПК, здаецца, выключна для Epic Games Store і кансоляў, у тым ліку ў Беларусі. Мінулым летам прыхільнікаў ролевых гульняў нулявых сустрэла сумная навіна пра закрыццё кампаніі Piranha Bytes, адказнай за ўсе часткі Готыкі і Risen. Пасля гэтага распрацоўшчыкі разышліся хто куды, а былы творчы кіраўнік студыі, вядомы лысая галава кампаніі Бёрн Панкрац, заснаваў уласную незалежную студыю Pithead, у якой ён мае намер ствараць кампактныя сюжэтна арыентаваныя гульні з элементамі RPG і хорару. Праз крыху больш за паўгода Панкрац прадставіў дэбютны трэйлер першага тварэння пад назвай Кралон. Гэта прыгодніцкі данжан крола, то бок пячорны лабірынт ад першай асобы, які распавядае гісторыю Кралона, адважнага паляўнічага на дэманаў, які падчас пераследу сваёй апошняй мэты аказваецца замкнёны ў цёмных шахтах. Цяпер герою трэба будзе прайсці праз лабірынт з сакрэтамі, каб пазмагацца сіламі зла і знайсці шлях вонкі. Абяцаюць велізарнае і разнастайнае падзямелле з бясшвоўнымі ўзроўнямі і глыбокую сюжэтную лінію з побочнымі квестамі і нечаканымі паваротамі. Тэрміна рэліза ў Кралон пакуль няма, хоць гульню ўжо можна дадаць у жаданае Steam, у тым ліку ў Беларусі.
Анансаваны яшчэ ў 2021 годзе ролевы экшн The Relic First Guardian абзавёўся свежым геймплейным трэйлерам, прысвечаным кароткай дэманстрацыі дынамічнай баявой сістэмы ад трэцяй асобы. Гульня адправіць геймераў у постапакаліптычны свет цёмнага фэнтэзі пад назвай Асілтус. Некалі квітнеючыя землі былі спустошаны цёмнымі сіламі бездані, чыё распаўсюджванне пачалося са знішчэння вялікай рэліквіі. Цяпер будучыня ўсяго свету залежыць ад дзеянняў першага стража, адважнага героя, які імкнецца сабраць аскепкі рэліквій і зноў запячатаць бездань. Распрацоўшчыкі абяцаюць відовішчныя бітвы з 5 відамі зброі і разнастайнымі ўмеласцямі. Характэрна таксама, што ў гульні няма стандартнага паляпшэння ўзроўняў. Замест гэтага героя можна ўзмацніць пры дапамозе розных рун і прадметаў, а таксама крафту рыштунку. Для пошуку неабходных рэсурсаў геймеры павінны даследаваць падзямеллі і перамагаць босаў. Рэліз The Relic First Guardian намечаны на бягучы год. Дакладная дата ўсё яшчэ невядома. Выйдзе гульня на ПК і кансолях. Даступна ў Беларусі. У снежні 2024 аўтар сусветна вядомай PUBG Брэндон Грын агучыў амбіцыйны план па стварэнні адразу 3 гульняў. І нядаўна з'явіўся дэбютны трэйлер адной з іх – Prologue Go Way Back, які змантавалі выключна з геймплейных уставак. Гульня ўяўляе сабой адзіночны сімулятар выжывання ў адкрытым свеце. Геймеры змогуць даследаваць лясную глуш і трымаць баланс паміж прыгодай і выжываннем. Для апошняй падрыхтаваны складаныя сістэмы накшталт спажывання калорый і рэгулявання тэмпературы цела. Галоўная мэта – дабрацца да метэавышкі адзінага пункта эвакуацыі. Prologue Go Way Back таксама прадэманструе магчымасці тэхналогіі генерацыі ландшафту на базе машыннага навучання. Яе распрацоўшчыкі стварылі самі. Таму тут няма загадзя пракладзеных шляхоў і кожнае праходжанне будзе адрознівацца ад іншага. Каб не заблудзіцца, важна арыентавацца на мясцовасці і выкарыстоўваць інструменты на кшталт компаса. Надвор'е таксама не дасць спуску, ліўні, завеі і рэзкае змяненне тэмпературы могуць стаць сур'ёзнай праблемай. Але, калі быць уважлівым, можна загадзя ўбачыць непагадзі і своечасова схавацца. Спачатку Prologue Go Way Back стартуе ў раннім доступе Steam, гэта адбудзецца летам 25-го і прадоўжыцца каля года. Даступна ў Беларусі. Выдавецтва Reef Entertainment і студыя Beat'em Up Bureau прадставілі экшн-платформер Terminator 2D No Fate. Гульня змешвае легендарныя сцэны з другога Тэрмінатара і арыгінальным сцэнарыем і некалькімі канцоўкамі. Бегаць трэба будзе за Сару Коннар і Т-800, якія змагаюцца супраць Т-1000 і спрабуюць спыніць Skynet. Акрамя таго, мы прымерым на сябе ролю Джона Коннара, які ўзначаліць супраціў у будучыні. Распрацоўшчыкі абяцаюць класічны аркадны геймплей з багатым наборам узроўняў, разнастайнымі сапернікамі і яркімі босамі. Усё гэта ўпрыгожана дэталёва прамаляванай 2D-графікай і кінематаграфічным саундтрэкам, у якім спалучаюцца новыя кампазіцыі і знакамітая музыка суднага дня. Дзіўна, але рэліз адбудзецца не 29 жніўня, калі па сеттынгу амаль 30 гадоў таму Skynet і распачаў ядзерную вайну, а 5 верасня на ПК і кансолях. Пяройдзем да рэліза ў бліжэйшых дзён. У Two Point Museum гульцам трэба будзе праектаваць і развіваць унікальныя экспазіцыі ў 5 лакацыях акругі Two Point. Тэматыкі музеяў разнастайныя ад дагістарычнай эпохі да космасу і звышнатуральнага. Сярод магчымасцяў адпраўка экспертаў у экспедыцыі за рэдкімі артэфактамі, стварэнне выстаў, кіраванне персаналам і абслугоўвання наведвальнікаў. Можна налажваць знешні выгляд музея, арганізоўваць экскурсіі і сачыць за захаванасцю экспанатаў. Іх, дарэчы, чакаецца больш за 200. Не менш разнастайнасці і сярод дэкаратыўных прадметаў распрацоўшчыкі падрыхтавалі звыш за 350 упрыгожванняў і элементаў дэкору. Неабходна сачыць і за дзеяннямі наведвальнікаў, бо ад іх настрою залежыць даход вашага музея. Акрамя асноўнага рэжыму будуць даступныя сцэнарыі з асаблівымі задачамі і пясочніца. Папярэдні заказ ужо адкрыты, ёсць стандартны варыянт і пашыраны, які ўключае ранні доступ і дадатковы контент. Сам рэліз адбудзецца сёння, 4 сакавіка на ПК кансолях. У Беларусі, на жаль, недаступна. Іншыя рэгіёны 30 еўра, 130 злотых і 1200 грыўняў.
Fighting Tight Spaces запомнілася незвычайным спалучэннем дынамічных сутычак і тыповага картачнага геймплея. На гэты раз дзеянне Nights in Tight Spaces адбываецца ў сярэдневяковым сеттынгу, а геймплей працягвае традыцыі папярэдніцы. Гэта сімбіёз картачных механік і тактычных бітваў у яркім графічным афармленні. Для перамогі неабходна сабраць атрад з персанажаў розных класаў, камбінаваць 300 унікальных карт і пісьменна выкарыстоўваць асяроддзя. Важнае месца ў геймплеі адведзена энергіі і комба-пунктам, якія дазваляюць выконваць спецыяльныя прыёмы. Акрамя сюжэтнай гульні будуць штодзённыя выпрабаванні з рэйтынгам і бясконцы рэжым. Картачная тактыка выходзіць сёння 4 сакавіка на ПК. Даступна ў Беларусі, як і дэмка гульні. Сюжэт Split Fiction распавядае пра пісьменніц Мію і Зоі. Адна піша навуковую фантастыку, іншая фэнтэзі. Дзяўчаты заключаюць кантракт з нячыстай на руку карпарацыяй і трапляюць у пастку ўласных гісторый, падключыўшыся да машыны, якая крадзе іх ідэі. Геймплей, як і ў папярэдніх праектах студыі, разлічаны выключна на 2 гульцоў. Механікі пастаянна змяняюцца ад прыручэння драконаў да бітваў у ролі кіберніндзя. Распрацоўшчыкі абяцаюць мноства нечаканых момантаў і разнастайных выпрабаванняў. Успамінаючы поспех мінулых работ Юсефа Фареса, такіх як It Takes Two, лёгка паверыць у тое, што Split Fiction сапраўды стане вельмі цікавым праектам студыі. Для сумеснага праходжання дастаткова купіць усяго адну копію. Таварышу можна паслаць бясплатнае запрашэнне. Падобная механіка працуе і ў выпадку кросплея. Кааператыўная прыгода выходзіць на ПК і кансолях 6 сакавіка. У Беларусі недаступна. Іншыя рэгіёны 50 еўра, 220 злотых і 1300 грыўняў. Распрацоўшчыкі Dragon King The Banished гатовы рызыкнуць і выпусціць яшчэ адзін д'яблоіда канкурэнт у свет. Аўтары выкарыстоўваюць новаствораны сеттынг, дзеянне адбываецца ў свеце, апаганеным крывёю драконаў. А магутныя цмокі-лорды нясуць хаос і смерць усяму жывому. На выбар даецца адзін з 3 стандартных класаў герояў: варвар, воін ці чараўнік. Разнастаіць паляпшэнне і геймплей павінна спецыяльная сістэма развіцця, якая дазваляе варыраваць наборы ўмеласцяў і выбіраць найбольш прыдатныя спалучэнні. Свет падзелены на біёмы, прычым знешні выгляд і напаўненне лакацыі будуць змяняцца ў залежнасці ад рашэнняў галоўнага героя. 6 сакавіка стартуе толькі ранні доступ. На працягу года распрацоўшчыкі плануюць выпускаць рэгулярныя абнаўленні з кантэнтам і праўкамі балансу. Гульня, як і яе дэмка, даступна ў Беларусі. У якасці асноўнай крыніцы натхнення для Hearts of Hunger польскія распрацоўшчыкі называюць хітовую Vampire Survivor. Тут геймерам трэба будзе змагацца з хвалямі сапернікаў. За час забойства монстраў адкрываецца доступ да разнастайных здольнасцяў, якія дазваляюць фарміраваць магутныя білды. Hearts of Hunger пакуль заяўлена толькі для ПК і выходзіць 6 сакавіка ў ранні доступ, дзе прабудзе прыкладна 6 месяцаў, хоць распрацоўшчыкі адзначылі, што ў выпадку паспяховага старту поўная версія можа выйсці ўжо ў маі. Гульня, як і дэмка, даступна ў Беларусі. На гэтым на сёння ўсё. Дзякуй за прагляд і праведзены, спадзяюся, добра час. Ад усяго сэрца дзякую спонсорам з Patreon канала Рудзі. Вы дапамагаеце ладзіць усё своечасова, развіваць беларускі геймінг, 2 гульнявых каналы і ўласны сайт. А за гэта атрымліваеце ранні доступ да відэа на канале Рудзі, да гульнявых навін на канале Відзік і дадатковыя ролікі на сайце Patreon. Ну і, вядома, запісваеце сваё імя ў гісторыю гэтых праектаў. Усім дзякуй і да новых сустрэч!